Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час у нас штотыднёвы эфір з кіраўніком Варшаўскага цэнтра аналітычнага аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук і сябрам вольнай Беларусі Паўлам Усавым. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Спадар Павел, вельмі шмат таких надзённых пытанняў і падзеяў і інфармацыі, якую хацелася б прааналізаваць разам з вами, абмеркаваць. Але давайте по нашай трошечку такой уже завядзёнцы традыцыі звернемся, можа быць, да нейкіх гістарычных падзеяў і запаралелім іх з днём сённяшнім, тому что паралелі назіраюцца вельмі такія непразрыстыя, скажем так, бо сёння дзень смерці Сталіна. Акурат як толькі Сталін памёр, ну у якіх умовах ён памёр і акалічнасці таксама, вельмі цікавы момант, але адразу фактычна пасля смерці Сталіна былі спыненыя рэпрэсіі, якія цягнуліся дзесяцігоддзі. Праз пэўны час быў развенчаны культ асобы Сталіна, пачалі людзей рэабілітаваць і вызваляць з турам из концлагерей сталінскіх гулагаў гэтых. І як вы ацэньваеце гэтую падзею з пункту гледжання значнасці для Беларусі, і калі запаралелі з днём сённяшнім, бо сёння таксама вельмі актуальнае пытанне, калі спыняцца рэпрэсіі, якія ўжо каторы год, а можа нават каторае дзесяцігоддзе ўжо існуюць у Беларусі? Тут цяжка насамрэч праводзіць паралелі, бо это означае параўнаць Сталіна і Лукашенка. Ну, гэта не зусім будзе так. Ну, я не толькі, можа быць, пра параўнанні. Дробненькі сярэднестатыстычны дыктатар Беларусі. Канешне, для Беларусі гэта трагедыя, гэта патройная трагедыя, бо Сталін шмат чаго прынёс драматычнага для Беларусі. Гэта і перакрайванне межаў, і гандаль тэрыторыямі, і рэпрэсіі. Ну, і потым другая сусветная вайна, якая двойчы пракацілася па Беларусі на пачатку наступлення немцаў, потым наступленні чырвонай арміі. І, канешне, смерць Сталіна, тым не менш, яна не змяніла ўнутранай палітыкі Савецкага Саюзу ў дачыненні да будавання так званага савецкага фарміравання савецкага чалавека і камуністычнай будучыні, што прывяло да нівелярызацыі культурнай, нацыянальнай Беларусі, не толькі Беларусі, шмат іншых народаў, а краіна, якая пацярпела, панесла вялікія страты ў насельніцтве і асабліва у шэрагах інтэлігенцыі, яна была больш паддатная на русіфікацыю, на саветызацыю. Ну і, канешне, вось пасля такога 80-гадовага жудаснага перыяду чыстак маем невялічкі перыяд трансфармацыі, потым прыходзіць Лукашенко, які пачынае давіць і знішчаць беларускасць, свабоду, дэмакратыю і гэтак далей. То бок мы з гэтага кола як бы і не выходзілі амаль. Вось толькі атрымалі незалежнасць, як фактычна вельмі хутка пачаўся працэс разбурэння незалежнасці, дажылі да таго часу, калі Пуцін пачынае раскладаць карты так, як яму заўгодна ў дачыненні да Беларусі, выкарыстоўваючы Лукашенка. Канешне, калі мы будзем аналізаваць магчымасці і працэсы трансфармацыі палітычнай, сыходзячы з таго, што адбылося ў Савецкім Саюзе пасля смерці Сталіна, так, гэта хутчэй за ўсё самы верагодны сцэнар. Пасля смерці адбываецца трансфармацыя. Беларусь не функцыянуе ў нейкай замкнёнай прасторы. І, канешне, смерць Лукашенка альбо пагаршэнне ягонага фізычнага стану здароўя можа стварыць умовы для ўнутранай трансфармацыі у залежнасці, канешне, ад прысутнасці ўплыву Расіі, альбо пад уплывамі знешніх фактараў прывесці да дэмакратызацыі, трансфармацыі дэмакратычнай. Але калі мы узгадаем знову Савецкі Саюз, там же не адбылося дэмакратызацыі, так? Пасля смерці Сталіна адбылася дэсталінізацыя. Дэсталінізацыя, якая так, па-першае, прывяла да так званай варашылаўска-берыўскай амністыі,
збольшага, якая толькі спрычынілася да таго, што з вязніцаў былі выпушчаны крымінальнікі, бо палітычная амністыя такой вялікай абшэрнай не адбылося, яна адбылася частковая і паступова адбывалася на працягу некалькіх год, пакуль там трывала бітва за тое, хто будзе кіраваць Савецкім Саюзам пасля смерці Сталіна паміж Берыяй і паміж Хрушчовым. Урэшце рэшт Хрушчоў перамог, але ўнутраная палітыка, так, былі выпушчаныя з вязніцаў палітычныя вязні, але інфармацыі дакладнай пра тое, колькі было, так, у палітбюро яна была, бо і Берыя, і Варашылаў яны падрыхтавалі спецыяльную запіску, МГБ падрыхтавала, колькі было за часоў Сталіна расстраляна людзей, не рэпрэсавана, бо часам мыляцца. Агульна складаючы рэпрэсіі і людзей, якія былі расстраляны. Расстраляна было за часоў Сталіна каля 1 мільёна чалавек. Это расстраляна. А колькі знаходзілася у ГУЛАГу, колькі памерла там, колькі было забіта менавіта без прысуду, а крымінальнікамі, там, аховы, замерзла, там, гэтага ніхто не лічыў. Іх былі больш, там, некалькі дзесяткаў мільёнаў. І гэтыя лічбы яны былі прыхаваныя, і насельніцтва Савецкага Саюза даведалася пра маштабы рэпрэсій толькі калі пачалася перабудова і гласнасць, гэта яшчэ прайшло амаль 50 год. Пасля таго, як Хрушчоў так прыйшоў да ўлады, развянчаў культ Сталіна на вядомым з'ездзе у 56 годзе, так гэта прывяло да сур'ёзнага не ўнутранага, а знешняга патрасення, бо на савецкіх людзях гэта фактычна ніяк не адбілася. Адбілася гэта на так званым камуністычным лагеры, дзе пачаліся перамены, прыходзілі антысталіністы да ўлады пры падтрымцы Хрушчова Савецкага Саюзу, але гэта ў сваю чаргу прывяло да рэвалюцыі ў Венгрыі ў 56 годзе, так, прывяло да пэўнай дэстабілізацыі сацыяльна-эканамічнай у Польшчы, сыход Берута як першага прэзідэнта так званай Польскай Народнай Рэспублікі. Пэўныя змены ад трансфармацыі адбылася ў Румыніі, прыйшоў Чаўшэску, адбыліся перамены ў Чэхаславакіі. Так, вось гэты сталінскі бетон, ён быў адсунуты ад улады, там адбылася нават спробы дэкамунізацыі, як у Венгрыі, ці пабудавання такога сацыяльна арыентаванага гуманітарнага сацыялізму гуманнага, што напалохала Хрушчова. І фактычна гэтая адліга пачала давіцца танкамі, як у бліжэйшым асяроддзі Савецкага Саюза, так і фактычна самім Савецкім Саюзам гэта скончылася ўсё так званай бульдозернай выстаўкай, судамі Сіняўскаму ДНЛ-у, рэпрэсіі супраць дысідэнтаў. Больш таго, якраз такі пры Хрушчове актывізавалася дзейнасць, звязаная з забойствамі палітычных апанентаў за мяжою. Быў забіты Степан Бандера, былі забіты некалькі пакушэнні на іншых украінскіх нацыяналістаў, былі пакушэнні на дысідэнтаў, спецыяльныя адмысловыя групы высылаліся, то бок рэпрэсіі, па факту яны працягліся. Канешне, па маштабах і па сітуацыі не можам параўноўваць Беларусь, але мы будзем мець дачыненне фактычна з такімі ж двума тэндэнцыямі. Альбо грамадства мабілізуецца і апазіцыя да гэтага будзе падрыхтавана інстытуцыянальна, палітычна, і смерць Лукашенка альбо ягоны сыход справакуе сур'ёзныя рэвалюцыйныя зрухі і дэмакратычную трансфармацыю, альбо якраз такі тое атачэнне Лукашенка застанецца даволі моцна мабілізаваным. Я кажу пра інстытуты той же КДБ, тое ж Міністэрства ўнутраных справаў і іншыя структуры, і алігархат лукашэнкаўскі, яны проста перахопяць уладу. Яны перахопяць уладу, усталююць алігархічны рэжым, пры гэтым яшчэ вельмі важна будзе ведаць і знаць, дзе ў гэтай усёй канфігурацыі будзе знаходзіцца Расія. Калі гэта
смерць будзе ці фізычная слабасць Лукашенка будзе адбывацца ва ўмовах моцна аўтарытарнай Расіі, то дэмакратызацыі наўрад ці ў Беларусі можна будзе чакаць. Я, безумоўна, не імкнуўся нават блізка параўноўваць Сталіна з Лукашэнкам і па маштабе рэпрэсій і па ўсім астатнім, але я да чаго гэта как бы вёў, узгадаўшы, што пасля смерці Сталіна, ну, там, пэўныя змены рэпрэсіўнай машыны і дзеяння адбыліся. Я да таго, што і вось у нас быў в эфіры Артём Шрайбман, які сказаў, адказваючы на маё пытанне, ці чакаць спынення рэпрэсій, ён сказаў наўпрост, толькі пасля сыхода Лукашэнкі. Увогуле нават Павел Мацукевич, як бы не ставіліся да яго пазіцыі, былы дыпламат, зараз кіраўнік праекта культурніцкага Мальдзіс, ён кажа, што нейкія змены ў сэнсе спынення рэпрэсій магчымыя толькі калі падзе гэты рэжым. Такім чынам іншага выйсця няма, і я да чаго, а перамовы з ЗША ніяк не паўплываюць. Тут знову трэба разумець маштабы рэпрэсіі. Так? Лукашенко страціў легітымнасць, якая базавалася на прыняцці ягонай улады большасцю насельніцтва. Страціўшы гэтую сацыяльную і палітычную апору, і 20-й год якраз таки прывёў да мадыфікацыі аўтарытарнай сістэмы, ён можа абапірацца толькі на рэпрэсіі. Але пытанне ў тым, якімі маштабнымі гэтыя будуць рэпрэсіі ў дачыненні да грамадства, якімі будуць маштабнымі чысткі, бо ўсё ж таки Савецкі Саюз меў гэтыя людскія рэсурсы, якія маглі замяшчаць тых, каго рэпрэсавалі там і ў кадрах, і ў дзейнасці, хаця гэта паўплывала агульна на эфектыўнасць эканамічнага і сацыяльнага развіцця Савецкага Саюзу, а рэпрэсію ў войску то ввогуле паралізавалі дзейнасць РКК, так, што прывяло да і наступстваў у вайне з Фінляндыяй, жахлівых для савецкай арміі, і потым першыя гады вайны з гітлераўскай Нямецчынай. У Лукашенка няма такіх рэсурсаў, каб замясціць усіх тых, хто яго не падтрымлівае нават у межах функцыянавання адміністрацыйнай сістэмы. Таму яму неабходна будзе з аднаго боку нейкім чынам прызнаць той факт, што ён мусіць абапірацца на тых, хто яго не падтрымлівае, але з іншага боку мусіць трымаць у правай руцэ дубіну і дэманстраваць гэтую дубіну праз рэпрэсіі, што ў выпадку нелаяльнасці тыя, хто не выконвае свае абавязкі, непрыхільна ставіцца да сістэмы ў сваіх дзейнасцях, будзе рэпрэсаваны. У яго дылема, бо у несканчонасць працягваць гэтыя рэпрэсіі немагчыма у маштабным плане. Але апарат рэпрэсій і выкарыстоўванне рэпрэсій, безумоўна, будзе працягвацца, пакуль Лукашенко жывы. Але таксама гэта ілюзія адносна таго, што гэты рэжым абапіраўся нешта на іншае, акрамя рэпрэсій. Фактычна з 96-го году гэтая сістэма абапіраецца на рэпрэсіі. І калі Бабарыка задалі пытанне пра масавыя рэпрэсіі, он сказаў, што рэпрэсій у краіне няма. Але мы з вамі-то ведаем, што рэпрэсіі былі заўсёды, і гэтая сістэма аўтарытарна не можа існаваць без рэпрэсій. І таму задаваць, ці скончыцца пытанне гэтай рэпрэсіі, ці не скончыцца, нелагічна ў тым аспекце, што аўтарытарызм без рэпрэсіяў не функцыянуе. Таму гэта і аўтарытарызм, што тут асноўную ролю гуляюць рэпрэсіі, фальсіфікацыі і рэпрэсіі. Другое пытанне, які маштаб гэтых рэпрэсій. Да 20-го году гэты маштаб ён панізіўся, але апарат ён быў сам па сабе рэпрэсіўны. Прысуды, заканадаўства было рэпрэсійнае, кантроль над апазіцыяй, калі апазіцыя нешта дазваляла сабе большае, чым гэта магла сабе
дазволіць сістэма, то ўключаўся апарат рэпрэсій. Давайте 6-й год прыгадаем, 10-й год, палітычных зняволеных. Маштабы, канешне, былі іншыя, бо да 20-го году ўсё ж такі такога электаральнага крызісу ў дачыненні да Лукашенка не было, і крызісу апарата кіравання, бо шмат хто з апарата кіравання адміністрацыйнага на вышэйшым, на сярэднім і нізшым узроўні, канешне ж, пачалі пераарыентоўвацца на іншыя палітычныя фігуры. Гэта спрычынілася да вось гэтай масавасці і абшэрнасці рэпрэсій. Чым больш стабільным будзе сістэма, на думку Лукашенка, чым больш ён будзе ўпэўнены ў тым, што гэта не прывядзе да нейкага крызісу, тым менш будзе ўзровень рэпрэсій. Але сам факт трэба разумець, што рэпрэсіі яны застануцца не да моманту, пакуль там сыдзе Лукашенка ці не сыдзе, а пакуль будзе існаваць аўтарытарная сістэма. Яшчэ раз падкрэслю, рэпрэсіі ў Савецкім Саюзе не скончыліся са смерцю Лукашенка, прабачце, са смерцю Сталіна. Яны зменшыліся, яны не перасталі мець такі масавы характар, але сістэма данасіцельства, сістэма контроля, сістэма рэпрэсій у дачыненні да дысідэнтаў, карніцкая медыцына, псіхіятрыя, усе, нават пры Гарбачове гэтыя рэпрэсіі былі да моманту, вось, ну не тое, што да моманту, пакуль не разваліўся Савецкі Саюз. Баку, Вільня, Ереван, Тбілісі. Это паказчыкі таго, што нават у перыяд гласнасці, галоснасці і перастройкі аўтарытарная сістэма задзейнічала рэпрэсіі дзеля таго, каб падавіць нацыянальныя дэмакратычныя рухі ці нацыянальнае дэмакратычнае адраджэнне. Таму не трэба пытаць ілюзій адносна таго, што памрэ Лукашенка. Калі Лукашенка памрэ, гэта прывядзе да развалу сістэмы аўтарытарнай. Рэпрэсія скончыцца, бо будзе дэмакратыя. Дэмакратыя будуецца не на рэпрэсіях. Але яшчэ раз падкрэслю, фактычна не тое, што з 96-го, з 95-го году, калі былі збітыя парламентарыі, дэпутаты незалежнасці ў парламенце. І збольшага грамадства сидзела і не ведала, што зрабіць, і сістэма, якая яшчэ не была полудэмакратычная, не была яшчэ аўтарытарная, яна сабатавала працэс расследавання, арышту вінаватых і гэтак далей, прокурор і там МУС. Так пытанне, так фактычна паглядзіце, нават мы менш мелі перыяд там да 94-го году, з 91-го 94 гады у нас адноснай была дэмакратыя, але фактычна з 95-го году пачынаюцца рэпрэсіі. І яны набывалі абвостраны характар, і абвостраны характар яны не набылі ў 20-м годзе. Першы абвостраны характар рэпрэсіі быў рэалізаваны ў 99-2000 годзе, калі былі забітыя апаненты Лукашенка, якія яго прывялі да ўлады, то бок Ганчар, Завадскі, Захаренка і Красоўскі. Былі забітыя фігуры вельмі знакавыя ў той час, вельмі сур'ёзныя апаненты для Лукашенка, іх забілі. І нема слядоў, нема целаў, нема ввогуле інфармацыі, што там сталася. Былі створаны карніцкія атрады, Алмаз, там, Паўлюченка. Большасць насельніцтва, яшчэ раз падкрэслю, пра гэта нават не ведала. Яны былі ўпэўнены ў тым, што рэпрэсій нема, што ўсё ў нас па законе, і нават 2020 год гэта ясна паказаў. Таму не трэба таксама вось думаць, што да 20-го году не было рэпрэсій, яны былі заўсёды, яны застануцца. Яшчэ раз скажу, толькі маштаб рэпрэсій у дачыненні да грамадзянаў, якія выйшлі там на вуліцу. Але як будзе сістэма стабілізавацца, то, думаю, маштабы рэпрэсій будуць зменшацца. І яшчэ раз падкрэслю, што унутраных рэсурсаў для таго, каб замяшчаць людзей прафесіянальных, там, прафесіянальную эліту, кадры нейкімі людзьмі з вуліцы, якія не маюць ні адукацыі, ні профільнага досведу, каб кіраваць складанымі механізмамі, канешне, няма. І таму і для Лукашенка нават гэта ўжо неаднакротна ён узгадваў, што гэта праблема, бо калі з краіны выехала там да 300 000 чалавек,
А гэта ж актыўная група людзей, гэта таксама элемент рэпрэсій. Это не расстрэлы, гэта просто выдавліванне фізычнае выдаўленне з той прасторы. Гэта сур'ёзна ўплывае на ахову здароўя, на адукацыю. Ну, хаця адукацыя там, чым тупей будуць людзі, тым лепей для сістэмы ў гэтым аспекце. Яны не будуць клапоціцца пра ўзровень адукацыі. Але праца прадпрыемстваў, праца складаных інжынерных механізмаў, дакладных, гэта, канешне, ўсё сур'ёзна адаб'ецца на сістэме. Толькі што даць у рукі лапату і капайце рэдкія металы там недзе, так, на лесапавалі. Вось гэта практыка, так, да такой прымітывізацыі можа дайсці, але для сістэмы, канешне, гэта ўжо полны калапс афрыканізацыі Беларусі так у рэчаіснасці не адбудзецца, бо сам характар нават прамысловасці, якой бы яна не была канкурэнтна-здольнай захадам, але гэта не прамысловасць 30-х-40-х годах, дзе там ручную рабілася станочная прамысловасць. Гэта ўсё ж такі ўжо значна больш складаныя формы прамысловасці, якія патрабуюць спецыялістаў. І Лукашенко павінен таксама думаць пра спецыялістаў, бо больш таго, ён жа у яго ж няма, ну, прынамсі, мне так падаецца, выключна мысленне сённяшняга дня. У яго ёсць жаданне, ідэя фікс перадаць уладу свайму сыну. Но вось яму ж хочацца, каб Коля, як бы ён там не аспрэчваў гэта, як бы ён там не казаў, што Коля гэтага не жадае, што сам наеўся ўлады, не будзе за яе трымацца, ўсё ж такі трымаецца, і, канешне ж, хацеў бы, каб Коля альбо, ну, як мінімум, Віктар па ім засталіся. А дзеля таго, каб перадаць уладу, трэба, каб гэтая сістэма была больш-менш стабільная, функцыянальная, а не аддаваць тое, што будзе потым пад заваламі па грабе і Віктара, і Колю. Таму ён ўсё ж такі думае на перспектыву ў гэтым кантэксце і будзе намагацца стабілізаваць сістэму. Я лічу, што маштабы рэпрэсій, характар рэпрэсій зменіцца у перспектыве. І ён ужо, ну, паволі так, думаю, маштабы змяняюцца. Канешне, як толькі сістэма адчувае пагрозы інфармацыйныя, то распачынаюцца зачысткі. Гэта ўжо так будзе дзейнічаць гэтая сістэма, бо яна будзе рэагаваць на ўсе пагрозы, і такога змякчэння, вяртання да лібералізацыі, канешне ж, не адбудзецца, бо таксама не трэба забываць, што Беларусь ёсць ужо часткай той вялікай глобальнай расійскай таталітарнай прасторы. Але думаю, што сам характар, маштабы могуць змяніцца яшчэ ў бліжэйшай нават там перспектыве 1-2 год, які можа паменшыцца колькасць палітычных зняволеных, і гэта незалежна ад таго, там, ці як будзе развівацца дыялог з Захадам. Просто само па сабе там для сістэмы гэта даволі вялікае напружанне працягваць у несканчонасць вось гэтыя рэпрэсіі, выдаваць новыя рэсурсы на падтрыманне гэтых рэпрэсій, бо сістэма імкнецца да балансу. Тым больш, што гэта не ідэалагічная сістэма, як это было Савецкі Саюз, і яна будзе імкнуцца да балансу, раўнавагі рэпрэсій і легальнай падтрымкі, легітымнасці з боку насельніцтва. Таму ён і імкнецца да таго, каб аднавіць гэтую легітымізацыю. Калі б ён абапіраўся толькі выключна рэпрэсіі, на рэпрэсіі яму не трэба было праводзіць рэферэндум, не трэба было праводзіць выбары, не трэба было гэтыя усе беларускі народны сход рабіць. Таму я думаю, што вось гэтая схільнасць да раўнавагі, яна ўсё ж такі будзе адбывацца. І яшчэ у бліжэйшыя часы. Пры гэтым знову падкрэслю, што гэта не азначае, што рэпрэсіі скончацца. Яны не скончацца в тым сэнсе, што аўтарытарная сістэма, яны функцыянуюць, абапіраючыся на рэпрэсіі.
Я хотел бы зрабіць невялічкую паузу, каб ну, такую прарэкламаваць, па-першае, тэлеграм-канал нашага гостя, эксперта Павла Усова. Калі ласка, подписывайтеся на яго тэлеграм-канал. Мы, дарэчы, да допісаў у гэтым тэлеграм-канале таксама звернемся цягам нашай размовы. Ну і, безумоўна, не забывайце подписываться на YouTube-канал Еврорады. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не пропусціць наши наступныя эфиры, як мінімум штотыднёвыя сустрэчы з Павлом Усовым. Ну і калі для вас гэта бяспечна, расшэрвайце, каб як мага большая колькасць людзей нас паслухала і паглядзела. Таксама нагадваю вам пра нашу стрымінгавую платформу Беларусь Tomorrow. Калі ласка, заходзьце, там ёсць усе нашыя стрымы. Ну і ёсць відэапрадукцыя нашых партнёраў. Тым больш, што праз спадарожнік гэта бяспечна глядзець. Так, ну і я хацеў бы таксама сказаць пра збор, які ладзіць дыаспара беларусаў Бельгіі на чале з нашым таким змагарскім, адным з таких вядомых людзей, Смірон альбо Зміцер Піменаў ладзіць збор на карысць каліноўцаў да Дня волі. Калі ласачка, у апісанні ёсць і сам збор, і якім чынам яго можна падтрымаць. Мы са Мірона не один раз падтрымлівалі і ведаем, што сапраўды ладзяцца вельмі карысныя зборы і ўсё давозіцца да каліноўцаў. Так што, калі ласка, падтрымайце, калі у вас ёсць такая магчымасць. Павел, такім чынам атрымліваецца, што нават калі вось перамовы, да якіх так імкнецца Лукашенко з Трампам з ЗША, яны будуць адбывацца далей, пашырацца, там у выніку іх выходзіць на волю пэўная колькасць палітвязняў. Гэта ніякім чынам не азначае, што рэжым хоча сапраўды нейкім змяніцца, што рэпрэсіі, пра што, дарэчы, было ў Нью-Йорк Таймс таксама узгадана, што это нібыта адна з умоваў, што спынення рэпрэсій, што яны наўрад ці спыняцца. Усе гэтыя словы Лукашэнкі, што я б тут вот гатовы стаць побач там з Трампам, то есть гэта не больш просто чым спроба прыцягнуць да сябе увагу, але з такім пасылам, што ну прыміце мяне такім, які ёсць. Ну гэта так заўсёды ж было. Это і да 20-го году было, і ўсе гэтыя менскія дыялогі, калі вы памятаеце, гэта было нішто іншае, каб як прасоўванне ідэі, што вы павінны прыняць Лукашенка і Беларусь такой, як ёсць, што правы чалавека, дэмакратыя гэта не прыярытэт. Прыярытэтам ёсць стабільнасць у рэгіёне. Лукашенко гарант стабільнасці не тое, што ў Беларусі, а вось у рэгіёне, бо на фоне вайны ва Ўкраіне Беларусь з гэтым аўтарытарным брутальным рэжымам ну выглядала прываблівай, стабільнай. Паглядзіце, усе ж забыліся пра рэпрэсіі, усе тут як у Менск, як у Мекку паехалі. Ад ужо там не кажу Аланда і Меркель падчас нармандскіх мінскага дыялогу і фармату нармандскага да ну прадстаўнікоў палітычнага эстаблішменту Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму на рэпрэсіі як элемент яны былі схаваныя, так іх не было. Іх не было на такім маштабным узроўні, але прыхаваныя рэпрэсіі працягваліся. Рэпрэсіі ідэалагічныя яны працягваліся, дамінацыя ідэалагічная рускамірская ва ўніверсітэтах беларускіх яна была. Так, магчыма, маштабы фізічных рэпрэсій змяніліся, але тым не менш сістэма яна сама па сабе была рэпрэсіўнай, і выбары 20-го году гэта паказалі. Так, элементы такой дэмакратычнай грамадскасці, аўтаномія яна была ў Беларусі, і вы былі ў Беларусі, я мог спакойна прыязджаць у Беларусі, Алексеевіч была у Беларусі і камфортна сябе там адчувала, і парламенцкія выбары былі, дзе апазіцыя прымала ўдзел, так у 19-м годзе ўсё, калі ласка, вось яна фасадная дэмакратыя функцыянавала. Калі яна пачала пагражаць стабільнасці сістэмы, яе проста ліквідавалі вельмі брутальнымі метадамі праз маштабныя рэпрэсіі.
Тое ж самае Лукашенко намагаецца зрабіць. Ён хаця тут цяжка будзе вярнуць сістэму у той фармат, у якім яна функцыянавала да 2020 году, не толькі па прычыне таго, што Лукашенко баіцца і гэтага не хоча, а па прычыне таго, што ён абмежаваны уплывамі Масквы. То бок такога развароту на захад абсалютнага і стварэння фасаднай дэмакратыі не адбудзецца па прычыне таго, што Беларусь інтэграваная ў палітычную, стратэгічную і вайсковую прастору Расійскай Федэрацыі. Гэта ўжо стратэгічная частка Расійскай Федэрацыі. І нават калі б Лукашенко гэтага хацеў, думаю, што магчымасці ў яго вельмі абмежаваныя. І, канешне, тая траўма, якую ён атрымаў пасля 2020 году і разуменне таго, што гульні ў дэмакратызацыю яны небяспечныя, канешне, наўрад ці дасць магчымасць вярнуцца да сітуацыі 2020 году, то бок ні вы, ні я, пакуль Лукашенко, канешне, жывы, пакуль гэтая сістэма функцыянуе, мы ў Беларусь не вернемся. Я вось, калі мы гаварылі пра Сталіна, вынікі там і калі гэтыя рэпрэсіі там сцішыліся і пра тое, як на савецкіх людзях гэта не адбілася, што-то сумняюся, што нават калі гэта будзе не сапраўды прыход дэмакратыі, а такая вось пераход улады ад аднаго партсакратара до другого, умоўна кажучы, там даколі, не даколі, але да якога-небудзь Галоўчынкі ці Качанавай ці яшчэ каго-небудзь, то это не азначае, што у нас увогуле... Калі гэта ўлада будзе перадавацца ў межах номенклатуры, то, канешне, не адбудзецца трансфармацыі дэмакратычнай. Адбудзецца аўтарытарная трансфармацыя, магчыма, нейкая палёгка, але навошта ім ствараць для сабе сваімі рукамі праблемы, вяртаць дэмакратычныя арганізацыі, дэмакратычны актыў, які раней ці пазней усё роўна будзе змагацца за свабоду. С этой сістэмай, якая выбудаваная рэжымам і Лукашэнкам асабіста. Давайте звернемся да пытання Украіны, але пачнем таксама праз Лукашэнку. Сёння ноччу была гэтым блогерам амерыканскім Марыо Науфалам апублікаваная інтэрв'ю, поўная версія з Лукашэнкам, дзе сярод іншага ён сцвярджае, што ён нічого не ведаў про планы і намеры Путіна напасці на Украіну. То есть вот перад гэтым буквально за некалькі там за тыдзень ці болей трошку інтэрв'ю Салаўёву, дзе ён казаў, што да, Украіна там 2-3 дні і там што яна нам зробіць, прыйдзе тут на каленях, прыпаўзе Зеленскі. Гэта нічога не азначае, то есть ён нічога не ведаў. І Путін, оказывается, не чакаў вот усяго гэтага і не хоча. Ён не думаў, што будзе такая вайна, калі пабачыў, што такая вось ўсё ж таки вялікая, то ён все-таки цяпер хоча мира. То есть вот вынік, ты не хацеў такой вялікай войны, хочаш мира, узяў і вывеў свае войскі, гэта ў галаве не укладаецца, это трэба дамаўляцца. Ну і да ўсяго таго, што как бы, а як я мог там, скажем, абараняць Украіну? Яны ж мае там вагоны арыштавалі. То есть вот хлусіць просто в вочы і как бы не даводзіць інфармацыю, што арыштавалі-то вагоны і тавары там і ўсё астатняе пасля таго, як пачалася вайна, а не да таго, і ён не мог нібыта. Ну так вот это вот, але навошта каму, на каго разлічана это? Гэта ўсё прадуманае інтэрв'ю, оно разлічана на амерыканскае грамадства, якое не будзе асабліва тое, якое падтрымлівае дзеянні Трампа і фактычна разлічана на тое, што гэта будзе данесена да Трампа, што ён хоча міра, як і Трамп хоча, усе хочуць міра ў гэтай парадыгме make a deal любым коштам. І Лукашенко намагаецца такім чынам сябе прадаць Трампу, што ён вось на такіх жа пазіцыях, ён за мір, і нават вось Менск, калі ласка, прыязджайце тут, дамаўляйцеся, я не супраць, буду толькі глядзець там у старонцы, дзверы вам адчыняць разам з Колей, але вы прыязджайце. Ён намагаецца на той рыторыцы, якую мы чуем на працягу апошніх тыдняў, павысіць свае стаўкі, як вярнуцца ў гульню як суб'ект перамоваў, як суб'ект міжнароднай палітыцы і выкарыстоўваць дзеля гэтага любыя метады, любыя механізмы. Ён гатовы даваць усім інтэрв'ю.
і казаць, які ён міратворец, і яшчэ пачуем, як ён Пуціна адгаварваў не нападаць на Украіну, як ён папярэджваў, што не трэба гэтага рабіць. Гэта натуральна для... Потым окажется, что, оказывается, там какие-нибудь памежнікі беларускія сталі сцяной, але танки по іх проехали расійскія. Абсолютно. Будзе стварацца ў залежнасці ад кан'юнктуры новая картина свету, новая гісторыя. Як гэта было ва ўсіх таталітарных грамадствах. І ў гэтым кантэксце Лукашенко майстар. І ён стварае рэчаіснасць, ён прадае рэчаіснасць, і што горш таго, гэтую рэчаіснасць купляюць. Ёсць тыя людзі, якія гатовыя гэтую рэчаіснасць купляць. Як купляюць рэчаіснасць таго, вось як Пуцін прадае две рэчаіснасці, прычыны вайны зараз і прычыны міру — гэта тое, што Украіна збіралася ў НАТО вступіць, так, і гэта зараз асноўныя нібы прэтэнзіі нават часткі атачэння Трампа, што вось Пуціну нічога не засталося рабіць, як толькі пачаць забіваць украінцаў, бо Украіна хацела уступіць НАТО, не гледзячы нават на простую сітуацыю 22-го году, дзе ввогуле гаворка не велася. Перад 20-м так, яна хацела уступіць, але Нямецчына была супраць, шмат якія еўрапейскія краіны былі, то бок адкідванне рэальнай рэчаіснасці і стварэнне камфортнай для сябе рэчаіснасці, падтасоўваючы факты і гістарычныя працэсы. Другая рэчаіснасць, якую паспяхова прадае Пуцін на захад, на пачатку на захад, зараз Злучаным Штатам Амерыкі, што ён гатовы стаць саюзнікам у барацьбе з Кітаем. Вось гэта, фішка, прабачце за непаліталагічны выраз, якую раздае, якой вельмі актыўна Масква маніпулюе нават у размовах з Трампа. І для рускіх вельмі важна дасягнуць вось гэтай мэты мірнага працэсу, квазімірнага працэсу на кароткую перспектыву, бо гэта аслабляе Украіну і дэмабілізуе Захад. А адваротна, канешне ж, Расія будзе больш мабілізавацца, больш аднаўляцца, рыхтавацца да новай агрэсіі, але скарыстаецца вось той, магчыма, наіўнасцю, магчыма, нейкім ідэалізмам Вашынгтона ў сённяшніх умовах, каб аслабіць агульны фронт стратэгічны супраць Расіі. І я вось хацеў бы акурат такі з гэтай нагоды звярнуцца да допіса вашага у тэлеграм-канале. Так, зараз знайду яго. Хацеў працытаваць пра акурат такі, вы назвалі яго псіхалагічныя аспекты мірных дамоваў і здзелкі. І размова ідзе пра тое, што Трамп ставіцца да спробы вырашыць вайну ва Ўкраіне, дасягнуць міра паміж Украінай і Расіяй, як да бізнес-здзелкі. У чым небяспека? І чым гэта дрэнна? Гэта ўжо мы бачым гэту небяспеку, яна неаднакротна акрэслівалася самім Трампам, ягонага атачэння, што падчас заключэння здзелкі, якая адрозніваецца ад мірнага працэсу, мірных перамоваў, суб'екты гэтай здзелкі роўныя. То бок няма вінаватых, няма ахвяраў, вось усе вінаватыя, усе ахвяры. І мы гэта чулі таксама ў словах Трампа, што гінуць рускія вайскоўцы, гінуць украінскія, гэта ім не патрэбна. І ўвогуле з павесткі рыторыкі Трампа знікае пытанне расійскай агрэсіі і таго, што Пуцін дыктатар. І гэтага няма, гэтага мы не чуем. Гэта адна з прычын, чаму і пачалася вось гэтая перапалка слоўная ў Вашынгтоне, бо Зеленскі кажа не пра здзелку, ён кажа пра мірныя перамовы, якія канкрэтна акрэсліваюць, што Расія павінна ўзяць на сябе адказнасць за гэтую вайну. У Трампа няма ніякай адказнасці для Расіі ў гэтай здзелкі. Усе нясуць роўныя вынікі, наступствы гэтай вайны. Вайна як нейкая абстракцыя. Ніхто ў ёй не вінаваты, яна сама сабой узнікла.
разумееце, нейкія там трэція вонкавыя сілы, магчыма сусветны загавар вінаваты ў тым, што раптоўна распачалася вайна. І аднолькава вінаваты украінцы, бо яны не пайшлі на здзелку з Пуцінам. Якая гэта павінна была здзелка, Трампа гэта не хвалюе. І рускія як бы вінаваты і не вінаваты адначасова. Мы, еўрапейцы, беларусы, украінцы, конкретно акрэсліваем, што нельга зводзіць Украіну да ўзроўня, пра што сам Зеленскі казаў, да ўзроўня Расіі. Як гэта? Што значыць, што Расія не вінаватая? Што значыць, што Украіна бомбіла украінскія гарады ці расійскія гарады? І тут пазіцыі канкрэтныя, і збліжэння па гэтых пазіцыях не можа. І Трамп сказаў, паглядзіце, як мы можам мір там заключыць, як ён Пуціна ненавідзіць. Што мы павінны гвалтаўніка любіць? Давайте полюбім Лукашенка. Он же не вінаваты, мы вінаваты. Вось калі гэта перанесці... Мы его справакавалі на тое, каб ён... Ситуацию мы справакавалі, ён же не вінаваты. Сядзеў, все было добра, мы тут справакавалі, тут і ён вось такі. Яшчэ прычым у 95-м годзе пачалі правакаваць. Давайте яго полюбім, абдымем і ўсё забудзецца. І зробім здзелку. Так гэта не працуе. Для Украіны, прынамсі, гэта не працуе, бо Украіна акупаваная, гэты агрэсар Пуцін не збіраецца вяртаць захопленыя тэрыторыі, не збывае. І такі фармат для Пуціна абсалютна устраивае, для яго ён абсалютна прымальны, бо вяртанне у міжнародны працэс, у міжнародную палітыку, і фактычна вось нівелярызацыя ўсяго таго жудасных наступстваў, якія Расія прынесла ў краіну. Гэта тое ж самае, зноў вяртаючыся да паралеляў, каб габрэі сказалі, вось мы справакавалі Гітлера на геноцид, давайте мы памірымся. І нягледзячы на тое, што намагаюцца вось гэтыя паралелі прывесці Трампу і паказаць, што это ж вось тое ж самае, што адбылося ў 39-м годзе, не, ён бачыць гэта па-свойму, і гэта небяспечна. Бо тады, па-першае, гарантыяў ніякіх няма у здзелкі. Гэта вось просто, вы ж дамовіліся, все. Зеленскі пытаецца, якія гарантыі? Мірныя перамовы, мірны працэс, ён абавязвае удзельнікаў, і асабліва трэці бок, забяспечыць гэтыя мірныя дамоўленасці нейкім пакетам бяспекі, гарантыяў. І Зеленскі пералічвае гэтыя гарантыі. Ён кажа пра сістэму ПРО, супрацьпаветраная, прабачце, расійская калька, абароны. Ён кажа пра перанос прамысловасці ваеннай ВПК ва ўкраіну, якая б магла б сабе забяспечыць узбраеннямі, не залежыць потым у перспектыве ад захаду. І вайсковы кантынгент. Ось тры рэчы. Калі мы кажам пра лінію размежавання, то там павінны быць не міратворцы ААН, а вайскоўцы. Альбо НАТО, альбо вайсковы кантынгент адмысловы еўрапейска-амерыканскі. Трамп кажа, што мяне гарантыі не хвалююць. Давайте вось на пачатку дамовімся, дыл зробім, а там всё, бо гэта для яго сама па сабе мэтай з'яўляецца. Дыл, які ён прадаваў свайму грамадству і прадаваў сусветнай міжнароднай апініі, што вось ён такі практычны чалавек, які вырашыў гэтую праблему. І розніца ў разуменні сітуацыі, бо псіхалогія дыл вось гэтай здзелкі, яна зусім іншая, чым псіхалогія бізнес разумення, чым псіхалогія палітычнага працэсу і той сітуацыі, якая склалася ва ўкраіне. Для Трампа вайна – гэта зло. Вайна. Не Расія, а вайна. І ён хоча спыніць вайну. Ён не хоча спыніць Расію. Ён хоча спыніць факт вайны. І гатовы для таго, каб спыніць вайну, гандлявацца вось інтарэсамі Украіны. То бок гэта таксама вось разуменне таго, што адбываецца. Не Расія як зло,
якое з'яўляецца злом для нас, для украінцаў, для еўрапейцаў, якія разумеюць, што ён гэта не спыніць, бо гэта зло само ў сабе, пакуль яно будзе існаваць, яно будзе распаўсюджваць свае метастазы, будзе знішчаць суседнія краіны. Каб спыніць гэтае зло, альбо яго трэба знішчыць, альбо трэба абсалютныя гарантыі для Украіны, вайскова-палітычныя, якія не дазволяць для далейшага гэтага пашырэння. Трамп, я не ведаю, гэтага не разумее, альбо не хоча зразумець. Для яго, яшчэ раз падкрэслю, сам факт вайны – гэта зло. І вось спыніце вайну, і ўсё, праблема вырашыцца. Але спыненне вайны паводле бізнес это перамоўнага прапановы Трампа, гэта на зло не толькі ў краіне, але і ўсяму нашаму рэгіёну. Для яго вайна – гэта праблема. Ён не хоча разумець падтэксты гэтай вайны. Вось пачалася вайна, ён глядзіць на гэта як на такой фенамен сам у сабе, як рэч сама ў сабе. Вось яна вайна ёсць, яго трэба хутка вырашыць праз здзелку, каб проста спыніць вайну, бо яна кепская для ўсіх. Ён перастаўляе месцамі наступствы з прычынай. Для яго вайна гэта і наступства, і прычына і наступства само сабе. І магчыма, для ягонага атачэння яны ніяк не хочуць зразумець, і гэта пра Вэнс гаварыў, дыпламатычны працэс і гэтак далей. А Зеленскі намагаўся патлумачыць, яшчэ раз падкрэслю, чаму адбыўся гэты канфлікт, абсалютна іншае разуменне рэчаіснасці. І яшчэ я не ведаю, ці гэта вынікае з пэўнай філасофіі самога Трампа і неразумення яго. Пэўнага такога псіхалагічнага складу, альбо нейкае штучнае такое стварэнне вось гэтай рэчаіснасці, якая адразае першапрычыны і проста намаганне вось гэтую рэчаіснасць, гуляцца з гэтай рэчаіснасцю нейкім чынам вырашыць. А ўсе кажуць увесь свет, што ты не там прычыны шукаеш. Вайна не прычына, і вайна гэта наступства. Вось так склалася такая псіхалагічная сітуацыя, і не ведаю, змяніць яе, мне падаецца, немагчыма, бо Трамп упарта не хоча бачыць, адрозніваць прычыны і наступства. Цытата. Трамп хоча спыніць военные дзеянні і заключыць перамір'е на аснове існуючага военного статус-кво, сесці за стол перамоваў аб міры, спыніць пагібель людзей і фактычна уратаваць украінскую нацыю ад вынішчэння. У выніку могла быць выпрацаваная нейкая сітуацыйная канцэпцыя міру з вызнаннем часовага ці абмежаванага статусу акупаваных тэрыторый з магчымасцю адбудовы Украіны. Нешта накшталт сітуацыі з колішнім мірам паміж СССР і Фінляндыяй. Тут праяўленне стратэгічнага думання з разлікам на дзесяткі гадоў наперад. Далёка не кожны палітык і не кожны народ валодае такім думаннем. Зенон Станіславович Пазняк пра сітуацыю і пра ініцыятывы Трампа. Я думаю, што, канешне, он падкрэсліў і даў зразумець, што менавіта такое вось думанне ў Трампа і ёсць. Мне падаецца, што такі падыход ён вельмі небяспечны, бо гэта не прынясе міру. І прыклад з Фінляндыі гэта вельмі добра накрэслівае, што фактычна трэба будзе тады чакаць, частку Фінляндыі забралі, хаця там Сталін прапанаваў абмен тэрыторыямі. Потым гэтае мысленне стратэгічнае Сталіна, яно перакінулася ў 1939 годзе, яно на Польшчу перакінулася, яно перакінулася на Еўропу, бо, канешне ж, Сталін намагаўся сутыкнуць лбамі і гітлераўскую Нямецчыну і Еўропу, потым увайсці ў Еўропу як вызваліцель. І зараз якраз такі фармат, калі Украіна саступае свае тэрыторыі, ён абсалютна цалкам адпавядае інтарэсам Пуціна. Вось і атрымліваецца, што Зенон Станіславович сцвярджае, што тут вот мысленне гэта стратэгічнае ў тым, што такімі дзеяннямі Трамп падштурхоўвае Еўропу да нейкага абуджэння, да салідарнасці і да ўсяго там, да кансалідацыі.
але ці спрацуе гэта, ці будзе на карысць гэтай кансалідацыі тое, што зараз спыненыя пастаўкі зброі ўкраіне? Канешне, спыненне зброі для Украіны і падтрымкі на 1 трыльён даляраў гэта абсалютна небяспечна, гэта капітуляцыя Злучаных Штатаў Амерыкі ў гэтым кантэксце. Той факт, што такія дзеянні могуць правакаваць злучаныя Еўропу для большай інтэграцыі і вайсковага абуджэння само па сабе можа быць і карысна, бо якраз такі слабасць Еўропы, яна таксама спрычынілася да ўзросту расійскай агрэсіі і расійскай экспансіі у дачыненні да ўсяго постсавецкай прасторы. І, на жаль, Еўропа не хацела дзеліцца сваім камфортам дзеля стварэння сістэмы бяспекі, калі гэтыя дзеянні Трампа прывядуць да стварэння адзінага войска, адзінага ВПК еўрапейскага, гэта толькі плюс. І, канешне, ва ўмовах крытычных трэба гэта рабіць, а не ва ўмовах нейкага ладу і нейкай раўнавагі. Не ведаю, ці гэта прывядзе да нейкай трансфармацыі ўнутры Еўропы, бо не трэба забывацца, што Еўропа гэта не агульная нацыя, это не адзіная дзяржава, бо каб такія трансфармацыі адбыліся, бо і вельмі часта параўноўваюць ЗША і Еўропу, што вось чаму Еўропа, Туск таксама вось выказваўся, што чаму 500 мільёнаў еўрапейцаў просяць дапамогі у 300 мільёнаў амерыканцаў. Ну, няма еўрапейцаў. Як нацыі, калі мы параўноўваем ЗША і Еўропу, нацыі еўрапейскай на ўзроўні амерыканскай няма. Я не магу стаць грамадзянінам Еўропы. Ну, ёсць blue card, так? Але грамадзянінам Еўропы я стаць не магу, нават калі б я захацеў. Нават у Польшчы знаходзячыся, я магу дасягнуць толькі таго, што я стануць грамадзянінам Польшчы, замежнік. Тое ж самае палякі, яны не грамадзяне Еўропы, яны грамадзяне Польшчы, ёсць грамадзяне Нямецчыны, няма еўрапейскага агульнага інтарэсу. Няма яго, не існуе, па факце не існуе агульнага еўрапейскага інтарэсу. Агульнай геапалітычных інтарэсаў не існуе. Калі, я уяўляю сабе, калі штат Техас скажа, што мы не хацім сябраваць з Пуціным, мы хацім сябраваць з Мексікай, як гэта кажаце Орбан. Вось зараз санкцыі, так, не санкцыі, а тарыфы падымаюцца на 25% у Мексіку, ці да Мексікі і Канады. Вось Техас кажа, што я не хачу. Мяне гэтыя тарыфы абсалютна не цікавяць. Я буду як гандляваў штат з Мексікай, так і буду гандляваць. І што адбудзецца адразу? Адразу з'явіцца нацыянальная гвардыя, там пачнуцца нейкія умоўна рэпрэсіі у дачыненні да Тэхасу. Так, дарэчы, было, калі пачалася грамадзянская вайна ў 63-м годзе, 1863. Альбо штат Монтана скажаце, мы будзем гандляваць з канадцамі, які гандлявалі, без всякіх тарыфаў. Не, так не бывае. А ў Еўропе Орбан можа сабе спакойна паехаць у Маскву, выгандліваць для сябе здзелку па нафце. Тое ж самае Фіца можа зрабіць, яшчэ па супермаркетах пахадзіць, пафатаграфавацца там хто-небудзь. Ну, гэта так. І пра якую Еўропу? І таксама гэта абмежаванае мысленне некаторых палітыкаў. Ну, няма нацыі, яна не фарміруецца, еўрапейская нацыя. Што горш таго, што еўрапейскі працэс фарміравання еўрапейскай нацыі не адбываецца. Ну, нацыі-то не, але можа быць агульная пагроза, можа кансалідаваць розныя краіны іх намаганні, каб яны сумесна... Вось і няма агульнай пагрозы. Разумення агульнай пагрозы няма. Ну, няма. Ну, для Партугаліі пагроза Расіі гэта так сабе. І праблема Украіны таксама так сабе. Так, калі на павестку гэта ўваходзіць, ці для Італіі, там палітыкі павінны нейкім чынам рэагаваць на гэта. Але разуменне таксама агульнай пагрозы, вось таго, што Расія намагаецца нейкім чынам дэстабілізаваць Еўропу, мне падаецца, да сённяшняга дня няма, альбо да Грэцыі. Што там для Грэцыі гэтая вайна ва ўкраіне?
У гэтым праблема, бо адзіная павестка і разуменне адзінай пагрозы можа фарміравацца толькі тады, калі ёсць адзіны ўрад, які мае адзіную павестку, адзіны парламент, адзіная канцэпцыя, адзіны прэзідэнт. Такога няма. Еўрапейскі саюз, ён пабудаваны на кампрамісе. Так Трамп прыйшоў, адразу перавернуў усю палітыку ўнутраную і замежную ў ЗША. І ніхто, ніводзін штат не заявіў, што ён выходзіць з еўразвяза. А тут захацела, Брытанія выйшла. Захацела там яшчэ нейкія краіны сказаць, што мы вось нам не падабаецца, што вы тут робіце. Праведзем рэферэндум і выйдзем. Я думаю, што калі б Венгрыя не была эканамічна залежная так моцна ад ЕС, то давно б уже з Орбанам выйшла б з еўрапейскага звязу. І тут не прыйдзе моцны палітык, які кулаком стукне по столу і скажа, што вось мы будуем адзіную сістэму, тут трэба бяспекі, адзінае ПРО будуем. Ўсё ж у межах НАТО тут няма еўрапейскай сістэмы СПА, супрацьпаветранай абароны, ёсць НАТО. Нават у гэтым кантэксце, яшчэ раз скажу, няма адзінага войска, адзінай паліцыі, федэральнай паліцыі, як ёсць там ФБР у Злучаных Штатах Амерыкі, хаця там у кожным штаце свая паліцыя, але ёсць яшчэ і ФБР. Вось такіх агульнаінтэгральных федэратыўных інстытутаў няма, бо еўрапейскі звяз гэта канфедэрацыя, і самі еўрапейскія краіны гэтага не хочуць. Вельмі важна зазначыць, што самі збольшага еўрапейскія краіны не жадаюць пабудавання федэрацыі, жадаюць, каб гэта была хвейная канфедэрацыя. Адсюль усе праблемы, усе адсюль прычыны. Бо з рознымі краінамі і грамадствамі можна маніпуляваць як захочацца. Ну, выглядае на тое, ну, калі прынамсі верыць Трампу, які сказаў пра тое, што вось Украіна, Зеленскі гатовы падпісаць гэтую угоду ў любы момант, і ён адкрыты, і нібыта вот вяртаюцца да ўсёй гэтай сітуацыі, і хутчэй за ўсё мне падаецца, што гэтая угода пра гэтыя рэдказемельныя металы, ці як яна там будзе названая, у тым, хутчэй за ўсё у тым варыянце, які ёсць на сёння, будзе падпісана. І што далей? Не будзе, я думаю, што яна падпісана, бо ну, з таго, што я чытаў, з гэтай ліст так, ад Зеленскага, бо я не ведаю, што дакладна цытуе Трамп. А той пішуць нібыта, што ён увогуле цытаваў допіс Зеленскага ў X. Ну, магчыма, бо якраз такі вось тое, што мы учора я глядзеў, гэта тое, што Зеленскаму прыкра адносна таго, што адбылося ў Белым доме. Канешне, гэта крызісная сітуацыя, але таксама ён падкрэсліў, ён і тады падкрэсліў, што Украіна за тое, каб быў мір. Ну, гэта відавочна, толькі мір ён будуецца на гарантыях, на канкрэтнай адказнасці. Трамп пра гэта нічога не гаворыць, прабачаю. І знову, пакуль не будзе яснасці пазіцыі, а яснасці пазіцыі з боку Трампа няма ніякіх. Для яго сам факт діл і ўсё. А на чым ён будзе будавацца? Ён хоча, давайте сядзем за стол перамоў. Так у цябе ж павінен быць план. На чым павінен грунтавацца гэты діл? На чым? Ось канкрэтна. Ці ты за то, каб аддаць гэтыя тэрыторыі Расіі, каб яны заставаліся акупаваных? Чым ты хочаш гэты діл замацаваць? Што ў цябе на стале? Мы не ведаем да гэтага. Трампа не мае плану як такога, ён не агучаны. Для яго сам працэс сесці за стол перамоваў, для яго ўжо таксама поспех. Гэта першы этап. А што там потым, ну то вы самі вырашаеце. А не хочаш дзеліцца тэрыторыямі, значыць ты супраць гэтай здзелкі. Так атрымоўваецца. Бо мы не пабачылі канкрэтыкі. Ось ёсць гэтай патрабаванні падпісаць угоду пра рэдказямельнае рэчыва, так, металы. А што за гэтым стаіць? Ну, добра, мы падпішам, то вы нам давайце дапамогу, тады мы ж на нешта павінны заплаціць. А добра, ідзе гэта будзе дабывацца. Каб гэты працэс адбыўся, трэба, каб былі мірныя перамовы, бо большасць гэтых засобаў на тэрыторыі, дзе адбываюцца вайсковыя дзеянні. То бок тут шмат неяснасцяў. І ну, мы па-рознаму з розных бакоў намагаемся
зразумець, што Трамп думае, што ў яго галаве. У яго мысленне на десятгоддзі. Мы не ведаем, якое там мысленне, бо павінна быць нейкія канкрэтныя прапановы, канкрэтныя рэчы. Пакуль акрамя адзілы і дыплом, як Вэн сказаў, дыпламатычнага працэсу нічога няма. Ну так спыніце на пачатку агонь, вось як што казаў Трамп. Давайте пачнем, Зеленскі. Ну давайте пачнем з таго, каб стрымаць агонь. Ceasefire. Як вы гэта хаце зрабіць? Ну вось як зараз ва ўмовах спыніць агонь? Ну вы павінны паставіць ультыматум хіба Пуціну, давай спыняй і увесці вайсковы кантынгент, каб гэтую замацаваць лінію размежавання. А хто Штаты сказалі, Трамп сказаў, што гэтага не намагаецца. Ну, рэдказемельныя металы нам, але войскі выставляйце вы. Еўрапейцы, да. Так. То бок тут абсалютна ніякай канкрэтыкі няма. І без гэтай канкрэтыкі, бо мы дамовы гэтай таксама не бачылі. Што гэта? Просто дамова на 500 мільярдаў даляраў і ўсё. Так, а як вы гэтую дамову збіраецеся рэалізаваць? Калі, хто будзе гарантаваць рэалізацыю? Таму гэта пакуль што вось гэтае фіглярства, эквілібрыстыка, жангляванне дэфініцыямі і нейкімі ілюзіямі. На сённяшні момант мне падаецца, што Трамп просто намагаецца свае ілюзіі, сваё бачанне выдаць за рэчаіснасць, якая зусім інакшая. І ён вось гэтую сваю рэчаіснасць намагаецца навязаць усім. Бачанне вось гэтай рэчаіснасці і бачанне таго, як гэтую праблему можна вырашыць без канкрэтыкі, просто вось тому, што ён хоча, яна павінна вырашыцца. Так і яна працаваць не будзе. І Украіна гэта разумееце, і калі нехта там крытыкуе Зеленскага і кажа, што ну як ён там сарваў, ну што ён павінен быў пагадзіцца з Трампом. Як пагадзіцца? Пагадзіцца з тым, што гвалтаўнік забойца не гвалтаўнік, не забойца, што мы таксама вінаваты ў гэтай вайне як рускі. Зноў мы вяртаемся да гэтага, так мы таксама вінаваты ў тым, што Лукашенко вось тут усіх давіць і рэпрэсуе. Не, гэта так не працуе, таму працаваць не будзе. Ну, добра, тым не менш, на заканчэнне я б хацеў у гэтым інтэрв'ю Супер Марыо, выбачаюся, на Уфалу, Лукашенко заявіў чарговы раз, што ён гатовы прадставіць пляцоўку Мінска для новага раунду перамоваў. Гэта ЗША, Расія, Украіна. Пескоў ужо пракаментаваў з гэтай нагоды, кажа, што мы гэта не абмяркоўвалі, але для Расіі пляцоўка Мінска выглядае як найбольш прывабная. У гэтай ўсёй сітуацыі, як вам падаецца, ўсё ж такі, калі дойдзе да нейкага падпісання, перамову, не падпісання, але вот далей як будзе развівацца месца Беларусі і што ў гэтым ва ўсім как бы Беларусі якая роля адведзена? Ведаеце, месца ввогуле, дзе там будзе што адбывацца, яно абсалютна другаснае. Дзе там, ці гэта будзе Менск, ці гэта не будзе Менск, абсалютна не мае значэння. Для Лукашенка, канешне, гэта будзе маштабная перамога геапалітычная. І для Пуціна таксама, бо гэта фактычна адбываецца на той прасторы расійска-мірскай прасторы, ну, чаго той же Пуцін і дамагаецца. І знову то можа ўзнікнуць спрэчка, бо Украіна не жадае перамаўляцца ў Беларусі, бо Беларусь лічыцца як соагрэсар. І размовы на тэрыторыі соагрэсара, ну, канешне, гэта таксама падкрэсліванне факту, што Беларусь не соагрэсар, што яна нейкая такая нейтральная краіна, пры гэтым усім, што тут размешчана расійская ядзерная зброя. Для Беларусі пытанне, што можа ў гэтым аспекце выгандліваць Лукашенко і ці ён будзе спрабаваць выгандлёўваць нешта, нейкія гаранты для сябе. Таксама мне вельмі цяжка сказаць, бо абмежаванасць уплывамі Расіі вельмі вялікая, ён бы мог бы выгандліваць. Але ці дазволі, напрыклад, каб рускія вывелі ядзерную зброю, каб не было расійскіх вайскоўцаў, замест-за таго, што Захад прызнае статус-кво у дачыненні да Беларусі. Всё, там санкцыі здымаюцца, ён выпускае палітычных зняволеных, ніякай лібералізацыі няма, статус-кво без
фасаднай дэмакратыі. Гэта абсалютна для Лукашенко прымальна. Ці будзе гэта прымальна для захаду? Вялікае пытанне. Больш таго, яшчэ раз падкрэслю, што Лукашенко не ў стане вырашаць пытанне ядзернай зброі. Гэта не ягонае рашэнне, гэта рашэнне Кремля. Але ён бы хацеў бы вярнуцца да статус-кво. Яшчэ раз падкрэслю, наўрад ці Масква яму гэта дазволіць. Спадар Павел, на заканчэнне, і гэта как бы не спроба там тролінгу там ці яшчэ чаго-небудзь, але сапраўды просто на фоне нашай сённяшняга з вами абмеркавання, прычым не толькі пазіцый там Трампа, Зеленскага, Лукашэнкі, але і пазіцый наших і у нас у дэмакратычных сілах, прычым пазіцыі, якія адрозніваюцца нават сярод чальцоў вольнай Беларусі. Пытанне задае глядач пад нікам слоік цукерак. Ці плануе Павел Усаў абвесціць пра выхад з вольнай Беларусі ў звязку з пазіцыяй Зянона Пазняка, які захапляецца Дональдам Трампам? Прычым тут Амерыка і вольная Беларусь. Кожны можа мець свае погляды адносна і Трампа і адносна палітыкі ЗША. Просто гэта не з'яўляецца праграмным палажэннем, статусным палажэннем ці філасофіяй вольнай Беларусі нацыянальна-вызвольнага руху. Нашы інтарэсы гэта, і тут мы абсалютна стаім на аднолькавых пазіцыях. Гэта вызваленне Беларусі, гэта дэмакратызацыя Беларусі. Гэта з'яўляецца асноўнымі праграмнымі палажэннямі, асноўнай мэтай. Тут разыходжанняў няма. То, што тычыцца Трампа, так, я крытычна да гэтага стаўлюся песімістычна. Зянон Станіславович, магчыма, больш лічыць, што ўсё ж такі за дзеяннямі Трампа схаваная нейкая сур'ёзная стратэгічнае бачанне. Я пакуль гэтага не бачу. Магчыма, з часам мы можам раскрыцца гэтыя дэталі гэтага плану Трампа. Я пакуль гэтага не бачу. Тут ніякіх, лічу, не супярэчнасцяў, ніякага канфлікту інтарэсу ці канфліктаў мэтаў няма. Таму лічу, што спекуляваць на гэтым абсалютна бессэнсоўна і няма ніякіх падстаў. Не, тут не спекуляцыі, тут просто пытанне так... Я абсалютна ведаю, што зараз розныя СМІ пачнуць... Асабліва на фоне сказаных вами словаў з аднаго боку, а з другога боку вот тая цытату, якую я зачытваў з ліста Зянона Станіславовича. Давайте так. Зянон Станіславович зрабіў свой аналіз, сваё бачанне сітуацыі, я зрабіў свой аналіз бачання сітуацыі. Вось паглядзім, як будзе развівацца падзея. Яшчэ раз кажу, гэта ніяк не адбіваецца на асноўных стратэгічных мэтаў, звязаных з сітуацыяй у Беларусі і лёсамі Беларусі. Таму тут на тым і грунтуецца дэмакратыя, за што мы змагаемся, што могуць быць розныя ацэнкі. Канешне, сітуацыя крытычная, нам не хапае інфармацыі, не хапае дакладнага разумення, што адбываецца ў адміністрацыі Трампа, адсюль і выходзяць розныя інтэрпрэтацыі, а кожны можа інтэрпрэтаваць сітуацыю па-свойму. Я яе інтэрпрэтую так, магчыма, яшчэ раз падкрэслю, сапраўды ёсць нейкія інструменты ці нейкія рэсурсы, каб рэалізаваць тыя мэты, якія ставіць перад сабой Трамп. Але сыходзячы з таго, што я на сённяшні дзень бачу, такіх, я не бачу гэтага інструментарыя. Просто не бачу. Цалкам згодны, што ёсць у прынцыпе асноўная мэта, якая стаіць перад рознымі людзьмі, і часам здараецца, што нейкія дробязі ставяць пад пагрозу дасягнення агульнай мэты, а вот лепей гэтага пазбегнуць. Ўсё ж такі будзем спадзявацца, што тыя, хто расказвае канспіралагічныя версіі пра агента Краснова, маючы на ўвазе Трампа. Вось добра, што вы там, калі у нас яшчэ ёсць хвілінка. Тут же пытанне не Трампа. Так, тут тады атрымоўваецца, што ўся адміністрацыя гэта калектыўны Краснов і ўвесь палова Кангрэса. Бо гэта ж не той, што ён там прыйшоў і ягонае атачэнне не падтрымлівае той палітыкі, якую ён праводзіць. Там і віцэ-прэм'ер, віцэ-прэзідэнт, і адміністрацыя агульна Трампа, і Рубіо, дзярж-сакратар, ніхто ж не сышоў.
ніхто не сышоў пасля вось гэтых гучных заяваў Трампа, ніхто адтуль не сышоў, ні прэс-сакратар Белага дому, ні міністр абароны не сышоў. Ну, то бок тады альбо мы лічым, што там заслалі аж цэлую групу падрыхтаваных агентаў, і яна акупавала увесь Белы дом і кангрэс з усімі рэспубліканцамі. Ну, альбо, ну, просто трэба пакінуць гэтыя ўсе спекуляцыі, бо без атачэння, без кангрэсу, бо калі б увесь кангрэс і рэспубліканцы не згаджаліся з Трампам, то, я думаю, ніводзін бы пакет дакументаў не быў бы прыняты. І яму б уже абвесцілі б імпічмент. Ну, з іншага боку, і пра Лукашэнку кажуць, што ён там агент Лубянкі ці ФСБ, а ён-то здолеў пабудаваць, што от цябе і парламент, і урад, і ўсе падтрымліваюць тое, што ён робіць на карысць Расіі. Ну, але там, па сутнасці, у Беларусі вся номенклатура была, он пабудаваў же на чым? Он пабудаваў на камуністычнай номенклатуры, якая была прывязана да Расіі. Гэта зусім розныя сітуацыі. Знову не трэба так, не трэба параўноўваць. Бо сістэма беларуская нас заставалася савецкай. Амерыка ніколі камуністычнай не была. Якія бы там ніхто б там не кіраваў, там лева-лібералы ці правыя кансерватары, яна камуністычнай ніколі не была, хаця былі там рухі прокамуністычнай, партыя камуністычная дзейнічае і іншыя там радыкальныя левыя арганізацыі, яна ніколі камуністычнай не была, і там ніколі не прамывалі мазгі так, як прамывалі ў Беларусі. Гэта абсалютна розная рэальнасць. Мы пакалечаныя Савецкім Саюзам вельмі моцна. Яшчэ спатрэбіцца не адно дзесяцігоддзе, каб проста вылікавацца ад наступстваў. Таму пабудаваць аўтарытарызм кшталту лукашэнкаўскага ў Беларусі было вельмі хутка і вельмі проста. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу вельмі цікавую размову, часам вострую, ну але будзем паглядзім, якую афарбоўку у будучым атрымае умоўны выраз пра мудрага Трампа, пазітыўную ці негатыўную. Час пакажа і расставі ўсё на свае месцы. На сёння я развітваюся, дзякую Паўлу Усаву. Яшчэ раз нагадываю пра тэлеграм-канал нашага госця. Падпісывайцеся, сачыце за яго допісамі і аналізамі. Сам гэта раблю, як чулі, цытую, таму, калі ласка, подписывайтеся. Ну і не забывайте пра YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабаечкі. Дарэчы, будзе наконт YouTube канала Еўрарадыё. У нас неўзабаве для вас і для нас прыемная навіна. Не адыходзьце далёка. Ну і нагадываю пра нашу стрымінгавую платформу Беларусь Tomorrow. Заходзьце, глядзіце усе наши стрымы і наших партнёраў, і прадукцыя таксама там. І збор для каліноўцаў, які ладзяць беларусы Бельгіі. Калі ласачка, калі ёсць магчымасць, падтрымайце, рыхтуюцца адмысловыя падарункі, набыткі, рыштункі да Дня волі. Да сустрэчы, жыве Беларусь.